Прывітанне сябры, мяне завуць Антаніна і гэта мой эксперымент 30 влогаў па-беларуску. Тут я вучуся больш упэўнена размаўляць, а таксама мантаваць відэа. Сёння мы паспрабуем з вамі нешта новае, гатоўку і гатовіць. І гатаваць мы будзем японскія моці. Але спачатку трошкі шпацыра. Мне патрэбна разгрузіць сваю галаву і набрацца вдохновения. Але спачатку шпацыр. Мне патрэбна разгрузіць голову і набрацца натхнення. Сёння восень зноў пахне дажджом і кавай. Пакуль іду па парку, слухаю, як лісце шаманіць пад нагамі і думаю, хочацца зрабіць нешта смачнае і незвычайнае. Вось так і радзілася ідэя зрабіць моці. Дарэчы, калі я рыхтавала гэты влог, то доўга думала, як правільна сказаць моці па-беларуску. Усё ж такі ў часы, калі фарміраваўся наш слоўнік, такога дэсерта не існавала. Таму гэта мой, так бы мовіць, аўтарскі варыянт. Беларуская мова жывая, яна развіваецца, і таму я кажу і пішу моці, а не маці, як прапануюць некаторыя крыніцы, і не моты. Добрый дзень! Сёння ў блозе мы будзем гатаваць такую цікавую страву, як моці. Мне здаецца, я не знайшла ні аднаго ніводнага віду на беларускай мове, як гатуюць моці. Таму я вас запрашаю паглядзець. Як гэта ў мяне атрымалася. Я паспрабавала зняць гэта і да сустрэчы ў влозе. Моці – гэта традыцыйны японскі дэсерт. Хаця, калі быць дакладнай, у самой Японіі гэты дэсерт называецца дайфуку. Гэта тып моці з начынкай. А насамрэч у іх гэта называецца цеста моці. І робяць яго з асаблівай клейкай рысавай мукі, мочыкомы, якая пасля гатавання становіцца цягучай, амаль як цеста для мармеладу. У Японіі моці елі яшчэ тысячы гадоў таму, спачатку толькі падчас святаў і абрадаў, як сімвал шчасця і дастатку. Потым гэты дэсерт стаў папулярны ў іншых краінах, у Карэі, у Тайвані, а потым і ў Еўропе. У Беларусі пра іх пачалі гаварыць некалькі гадоў таму, калі азіяцкія кафэ сталі моднымі, і ўсе ўпершыню ўбачылі гэты незвычайныя шаракі ў Інстаграм. Так, 2 лыжачкі аліні. І вось цяпер моці можна зрабіць і дома. І ўсё гэта змешваем. Вы ўжэ, напэўна, зразумелі, што сёння я вырашыла прыгатаваць моці. Тыя самыя цягучыя, пяшчотныя піражанкі, які ўсё апошнім часам абмяркоўваюць. Так, і зараз трэба ставіць каву. На фота яны заўсёды выглядалі загадкава. Незразумела, якая ў іх структура. Таму мне было цікава адчуць гэта самой. Самы танны напітак. Напой. Самы танны напой. Кава. Такая самая. Так. 2 грамма на 1. Трошечки постоїть, будемо робити далі. Значить, зараз начиння буду робити.
сколько застыває. Так. Дорвалася. Так. Выправляем. Угу. Так. Полова, Амаль. Ну, хопить. Гэта зараз усё надо змяшаць разом. Ну, зараз каву, якая трошечки подостыла, додаем наше тесто. Так, молим. Так. Это отставляем. Нам не потрібно. І все, зараз це все змішуємо. В микроволновці робиться тесто, заварвається. Ми скончимо робити начиння. І його треба буде трошки підморозити. Так удобнее буде. Роўна год таму на свой дзень нараджэння я ўпершыню іх замовіла. Дзяўчына зрабіла іх вельмі хутка, і цяпер я ўжо ведаю чаму. І гэта было неверагодна смачна. Тады я подумала, а чаму б не зрабіць самой? Пачытала рэцэпты, паглядзела відэа, і, вядома, першы раз нічога не атрымалася. Усе блогеры папярэджваюць, калі мука не тая, не атрымаецца. У мяне, вядома ж, была неправільная мука. Потым я паспрабавала моці ў карэйскай кавярні. І зноў была ў захапленні. І вось калі нарэшце знайшла патрэбную муку, усё атрымалася. Начинение подзастыло. Что такое? Насамрэч, усе астатнія даволі звычайныя інгрэдыенты. Але важна памятаць, у Японіі ці Карэі моці робяць інакш. Іншыя прадукты, іншы густ, свая традыцыя. А ў нас атрымліваюцца ўжо амаль беларускія моці. Іх, дарэчы, можна нават замаражваць. Але, шчыра кажучы, у мяне яны ніколі не залежваюцца. Вось атрымліваюцца такія мотинки. Рэцэпт вельмі просты. Змешваем сухія інгрэдыенты, дадаем вадкасць, у мяне гэта кава, бо сёння я раблю шакаладна-кававую версію. Такую любіць мой хлопец. Ну, а яшчэ я рабіла моці з соку вішнёвага, апельсінавага, мандарынавага і нават на малацэ. Так што глядзіце, як усё адбываецца, можа вы таксама захочаце паспрабаваць прыгатаваць свае беларускія моці. Як пельмешак.
Чакаєш? Вось такі емоції атрымаліся. На сёння ўсё. Моці атрымаліся, а я зрабіла яшчэ адзін маленькі крок у сваім эксперыменце. Гатавала, размаўляла, здымала. Дзякуй вялікі за ўвагу. Калі вам спадабаецца такія відэо, падпісвайцеся на мой канал, пішыце каментары і да сустрэчы ў наступным влозе. Постійно час наводиться, так? Подсластитель. Треба поглядеть.